чаявання заўсёды хочацца падзяліць з кім-небудзь, таму што адзінота рэч сумная. Але я прапаную вам падумаць пра яе сёння пазітыўна. Пачытаем разам гісторыю біблійнага персанажа, які ва ўсім умеў знаходзіць плюсы і змог горыч самоты перамяніць на карыснае служэнне, пладамі якога мы карыстаемся з вамі і сёння. Павучымся мудрасці ў мудрых. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, рада нашай сустрэчы ў праграме «Жанчыны надзеі». Мне падабаецца быць вашым сябрам. І калі ты жывеш адна, дарагая дзяўчынка, спадзяюся, што наша кампанія дапамагае табе пачувацца не такой самотнай. Але ведаеш, нават калі ў нас ёсць сям'я, сябры, кожны чалавек адчувае сябе адзінокім у нейкі момант свайго жыцця. Бог стварыў нас з моцнай патрэбай мець зносіны з іншымі людзьмі. Некаторыя людзі могуць быць вельмі падобнымі да нас і добра разумець нашыя пачуцці. Некаторыя могуць зусім не разумець нас, і тым не менш ніхто не здольны да канца нас зразумець. А раз гэтая патрэба не задавальняецца настолькі, наколькі нам бы хацелася, мы і адчуваем сябе адзінокімі. Глыбіня і боль адзіноты прама прапарцыйна жаданню мець адносіны. Думаю, вы ведаеце і адчувалі гэта не раз, таму сёння гаворка пройдзе пра адзіноту і як знайсці ў ёй палёгку. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Ёсць шмат прычын, чаму людзі могуць адчуваць сябе адзінокімі. Яны бываюць аб'ектыўнымі, як ад'езд і немагчымасць фізічнага кантактавання з чалавекам, ці яго смерць, так і больш псіхалагічнымі. Магчыма, нешта здарылася, што пашкодзіла вашы адносіны. І цяпер ты адчуваеш, што жыццё ўжо ніколі не будзе ранейшым. Ты можаш перажываць страх, пачынаць новыя блізкія адносіны, каб пазбегнуць паўтору. Таму ты свядома выбіраеш адзіноту як адно з найменшых зол. Але ці сапраўды яно меншае? Некаторыя людзі адчуваюць сябе адзінокімі, таму што ім даводзіцца шмат часу праводзіць адным. Магчыма, яны не ходзяць на працу, а можа, яны жывуць адны, таму няма з кім пагаварыць. Магчыма, яны маюць нейкія фізічныя ці псіхічныя адхіленні, таму абмежаваныя ў сваіх здольнасцях кантактаваць з іншымі. Маці маленькіх дзяцей часам могуць адчуваць сябе адзінокімі, таму што ім няма з кім паразмаўляць пра дарослыя рэчы або пра цяжкасці, якія ў іх могуць узнікаць з дзецьмі. Некаторым людзям цяжка быць блізкімі з кім-небудзь, нават з членамі ўласнай сям'і. Ім прасцей адным. Гэта таксама іх свядомы выбар, які дыктуе іх тэмперамент. У нечым так сапраўды прасцей, і тым не менш яны плацяць за сваю зручнасць адзінотай, у якой нават інтравертам бывае невыносна. Такія адзіночкі могуць пакутаваць ад таго, што не маюць партнёра па жыцці. Але, на жаль, і ў шлюбе можна адчуваць сябе яшчэ больш адзінокім, чым калі б ты быў адзін. Людзі могуць адчуваць сябе найбольш адзінокімі, калі знаходзяцца ў кампаніі, як не дзіўна. Важна не фізічная прысутнасць іншых людзей побач, а наяўнасць таго, хто разумее цябе. І чым больш адрозны чалавек, незвычайны, з іншым жыццёвым досведам ці светапоглядам, тым больш самотна ён адчувае сябе побач з іншымі. Магчыма, ты не можаш знайсці кагосьці, хто перажыў нешта падобнае і можа зразумець цябе. Але нам варта памятаць, што адзінота можа быць і жаданай, і нават гаючай. Напрыклад, я, мама 3 дзетак, жонка мужа, які працуе дома.
Практычна не маю часу ў цішыню сам-насам з сабою ці ў спакойнай малітве і Божай прысутнасці. Між тым, я ведаю шмат людзей, якія першым пунктам неабходным для іх аднаўлення і адпачынку называюць цішыню і самоту. Я сама з такіх людзей. Паспрабуй адпачыць, калі вакол усе крычаць, шумяць, плачуць ці смяюцца, увесь час нешта ад цябе патрабуюць. Паспрабуйце выкарыстаць адзіноту сабе на карысць, рабіць у ёй тое, што вы любіце. Напрыклад, сядзець на лаўцы на вуліцы і любавацца прыродай. Сузіранне, дарэчы, патрабуе засяроджанасці, і менавіта ў адзіноце гэта атрымліваецца найлепш. Слухайце музыку, тую, якая падабаецца вам. Я ведаю, што некалькі дзён магу не ўключаць дома музычную калонку, і нікому яна не патрэбная, але як толькі я складаю свой плейліст для настрою, абавязкова хтосьці захоча ўклініцца і перабіць яго сваім спевам. Таму насалоджвайцеся, калі вам ніхто не замінае. Адна моя знаёмая кажа, што яе адзінота – гэта барацьба, якая працягваецца і працягваецца, і пры гэтым вучыць яе спраўляцца з болем. Яна дзеліцца сваім болем з Богам і адчувае, як ён дае ёй неабходныя сілы перажыць адзіноту. Быць жанчынай – дар Божы. Дарослыя людзі часта скардзяцца на тое, што ім цяжка завесці сяброў. Гэта, праўда, значна складаней, чым у дзяцінстве, але, магчыма, варта проста захацець і пастарацца для гэтага. Вось некалькі ідэй, дзе шукаць сяброў у дарослым жыцці. Далучайцеся да заняткаў, курсаў, каб даведацца пра нешта новае і там пазнаёміцца з новымі людзьмі. Запытвай у новых знаёмых пра іх саміх, дзе яны жывуць, кім працуюць, колькі чалавек у іх сям'і, чым любяць займацца ў вольны час і, адпаведна, распавядай ім пра сябе. Ты можаш запрашаць новых знаёмых папіць разам кавы ў бліжэйшай кавярні. Аднойчы, калі ты ўжо будзеш ведаць іх бліжэй, ты можаш запрасіць іх да сябе дадому, прыгатаваць вячэру. Ім будзе прыемна, што пра іх паклапаціліся. І так вы зможаце стаць бліжэй, знайсці агульныя інтарэсы і размаўляць ужо не на аддаленыя тэмы, а дзяліцца сваім меркаваннем і пачуццямі. Ты нават можаш папрасіць Бога дапамагчы табе знайсці сяброў, якім можна давяраць. Ці аднаго такога надзейнага сябра. Ты можаш запытвацца, дзе яго шукаць, што табе трэба зрабіць, каб завесці такога сябра. У пачатку нашай сустрэчы мы казалі, Бог стварыў нас з моцнай патрэбай мець блізкія адносіны з іншымі людзьмі. У кожнага ёсць такая патрэба, таму, магчыма, чалавеку, з якім ты размаўляеш, таксама хочацца знайсці новага блізкага сябра. Калі ты адчуваеш сябе адзінокай, ты можаш быць упэўненай, што хтосьці побач таксама адчувае сябе адзінокім, і вы можаце паслужыць адна адной. Пасля музычнай кампазіцыі пачытаем разам Біблію і ўбачым прыклад, як адзіноту можна перавярнуць на карысць. Дрэва няма такога, якого Бог не здолеў уратаваць мяне. Ведай, мора няма такога, куды бы
заўсёды бачыць, Бог цябе прабачыць, любіць моцна, любіць моцна. Бог заўсёды чуе, Бог цябе ўратуе, з імі з дрэва, з дрэва. Бог заўсёды бачыць, Бог цябе прабачыць, любіць моцна, любіць моцна. Господу не супрацьстаць, не боится ён нікога. Я магу адпачываць у абдымках майго Бога. Господу не супрацьстаць, не боится ён нікога. Я магу адпачываць у абдымках майго Бога. Ведай, дрэва было такое, куды взышоў мой Господ, каб ратаваць мяне. Крыж свой ён прынёс на Галгофу, там за ўсіх памёр ён І ратаваў мяне. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы гаворым пра адзіноту, і я спадзяюся, што вы не адчуваеце сябе самотнымі, пакуль мы тут разам. Але кожны адчуваў гэта хоць раз у сваім жыцці. Героі Бібліі таксама часта бывалі адзінокімі. Напрыклад, Павел, калі яго адправілі ў турму. Напэўна, ён быў вельмі адзінокім там. Перш чым мы падумаем пра пачуцці Паўла ў вязніцы, я хачу распавесці вам яго гісторыю, што прывяло яго туды. Павел вырас веруючым чалавекам. Ён добра ведаў Божы закон, імкнуўся старанна выконваць яго і сачыў, каб іншыя таксама выконвалі законы старога запавету. Менавіта таму сляпая вера ў закон не давала яму паверыць, што Ісус Христос быў месіяй, пасланым Богам. Павел разам з рэлігійнымі лідарамі пераследаваў паслядоўнікаў Ісуса. Ён быў упэўнены, што робіць правільна. Павел, якога тады яшчэ звалі Саул, пагражаў забіць паслядоўнікаў Ісуса ў адным з бліжэйшых гарадоў Дамаску. Ён выправіўся туды са сваімі сябрамі, і па дарозе раптам святло з неба агарнула яго. Ад жаху Саул упаў на зямлю. Ён пачуў голас, які сказаў яму: «Сауле, Сауле, чаму ты пераследуеш мяне?» «Хто ты?» – спытаў Саул. І голас адказаў: «Я Ісус, якога ты пераследуеш. Устань і ідзі ў горад, і табе будзе сказана, што ты мусіш рабіць». Сябры Саула былі здзіўленыя, яны чулі голас, але нікога не бачылі. Саул падняўся з зямлі, расплюшчыў вочы і зразумеў, што не бачыць. Ён аслеп. Яго спадарожнікі павялі яго ў Дамаск. Там цягам 3 дзён ён нічога не еў, не піў, праводзіў час у малітве. Саул, напэўна, быў моцна збянтэжаны тым, што з ім здарылася. Да гэтага ён быў упэўнены, што робіць тое, што ад яго хоча Бог. І вось да чаго гэта прывяло, ён сляпы. Напэўна, гэта прымусіла яго задумацца. І ў той жа час Бог размаўляў з чалавекам па імені Ананія і сказаў яму пайсці ў дом, дзе жыў Саул. Ён сказаў: «Я сказаў яму ў сне, што ты прыйдзеш». Ананія пачуў пра жудасныя рэчы, якія рабіў Саул з вернікамі, і спалохаўся. Але Бог сказаў, што ён выбраў Паўла быць сваім голасам для многіх людзей. Ананія пайшоў, знайшоў Саула, ён усклаў на яго рукі і сказаў: «Браце Сауле, Ісус, які з'явіўся табе ў дарозе, паслаў мяне, каб ты зноў стаў бачыць і напоўніўся Духам Святым». І адразу нібы луска ўпала з вачэй Саула, і ён зноў стаў бачыць. Ён тут жа прыняў хрост, потым паеў, і неўзабаве сілы вярнуліся да яго.
Саул, цяпер вядомы як Павел, цалкам змяніўся пасля таго здарэння, і замест таго, каб пераследаваць паслядоўнікаў Ісуса, ён сам стаў яго паслядоўнікам і пачаў распавядаць усім пра Ісуса Хрыста, Сына Божага. Канешне, улады не маглі не заўважыць таго, што былы ганіцель хрысціян змяніў свае погляды. Рэлігійныя лідары былі настолькі занепакоеныя, што цяпер яны спрабавалі забіць Паўла. І вось яго пасадзілі ў турму, каб перашкодзіць распаўсюджваць новую веру ў Ісуса. Напэўна, у турме Павел адчуваў сябе вельмі адзінокім і адарваным ад сваіх сяброў, аднадумцаў. Што ён цяпер мог рабіць? Да гэтага Павел падарожнічаў па многіх месцах, распавядаў людзям пра Ісуса. Праз яго шмат людзей паверылі, атрымалі збаўленне. У многіх гарадах, дзе да гэтага пакланяліся паганскім багам, стварыліся хрысціянскія цэрквы. Але цяпер Павел не мог выйсці, не мог размаўляць з людзьмі, не мог несці ім добрую вестку. Ці ўсё ж такі мог? Гэта была найважнейшая справа яго жыцця, і Павел шукаў спосабы абвяшчаць Евангелле, нават знаходзячыся за кратамі. Ён вырашыў напісаць лісты некаторым з тых людзей, якіх ён наведваў раней і якія, дзякуючы яму, сталі веруючымі. Лісты падбадзёрвання, суцяшэння і настаўлення ў Божых навуках. Некаторыя з тых лістоў Паўла мы з вамі можам чытаць сёння, яны ўваходзяць у Новы Запавет. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Адзін мой знаёмы таксама несправядліва трапіў у турму, знаходзіўся там у вельмі цяжкіх умовах. Ён шмат чытаў Біблію, а калі чытаць не дазвалялі, завучваў вершы на памяць і паўтараў іх пра сябе ўвесь час. Таксама ён пісаў лісты сваёй сям'і. І калі ў несправядлівасці разабраліся і выпусцілі яго на волю, ён вырашыў надрукаваць кнігу з тых лістоў, якія дасылаў жонцы з турмы. Там шмат роздумаў, мудрасці і, як не дзіўна, падбадзёрвання і пацяшэння. Думаю, ён, як і Павел, атрымліваў гэта ад Господа, і гэта трымала яго ў цяжкія часы. І самае кранальнае, што ён дзяліўся гэтым з тымі, хто сумаваў па ім па той бок кратаў. Павел таксама рабіў усё магчымае, каб заставацца на сувязі з людзьмі. Ён думаў пра іх і маліўся за іх. Ён напісаў свайму сябру, вучню Тимафею: «Я зноў прагну ўбачыць цябе, бо памятаю твае слёзы, калі мы раставаліся, і я буду напоўнены радасцю, калі мы зноў будзем разам». Гэта з другога паслання Тимафею, 1 раздзел, 4 верш. У адным са сваіх лістоў да рымлянаў Павел пісаў: «Мы таксама можам радавацца, калі сутыкаемся з праблемамі і выпрабаваннямі, бо ведаем, што яны добрыя для нас, вучаць цярплівасці і выпрабаванасці, даюць надзею. Прыгнёт, кажа Павел, развівае ў нас моцны характар». І гэта вязень піша вольным людзям. Той, хто на самоце знаходзіцца ў камеры і не мае магчымасці проста выйсці на вуліцу, не кажучы ўжо пра іншыя абмежаванні. Ён выбраў не наракаць на сціслыя ўмовы, а знайсці ў іх нешта карыснае для сябе. Ён навучыўся больш давяраць Богу, дазволіў яму клапаціцца пра яго і суцяшаць яго ў гэтым жудасным самотным месцы. У другім пасланні да Карынцінаў з турмы Павел так і піша: «Дабраслаўлёны Бог і Айцец Господа нашага Ісуса Хрыста, Айцец міласэрнасці і Бог усякага пацяшэння, які пацяшае нас у кожным прыгнёце нашым, каб мы маглі пацяшаць тых, якія ў ва ўсялякім прыгнёце, пацяшэннем, якім Бог пацяшае нас». Разумееце, гэта выбар Паўла атрымаць у тых умовах нешта каштоўнае, чаго ён не змог бы атрымаць пры іншых абставінах. Там, дзе не застаецца ніякай надзеі на іншых людзей, на сябе, мы максімальна можам абаперціся на Бога. Павел разумее гэта, што ў іншай сітуацыі ён мог не наблізіцца да Господа настолькі. І атрымаўшы гэты каштоўны досвед, ён робіць наступны выбар – падзяліцца ім. Ён так і разумее сваё дабраславенне. Бог суцешыў мяне менавіта для таго, каб я мог суцяшаць іншых.
Лекі для душы. Як вы думаеце, ці разумее Бог пачуццё адзіноты? Ці быў Ісус калі-небудзь самотным? Калі ён жыў на зямлі, ніхто не разумеў яго па-сапраўднаму. Нават вучні, якія былі яго самымі блізкімі сябрамі. Калі Ісуса арыштавалі, калі яны былі патрэбныя яму больш за ўсё, сябры кінулі яго. А потым яго абвінавацілі ў тым, чаго ён не рабіў. Ён пакутваў і памёр на крыжы ў адзіноце. Таму Ісус ведае, што мы перажываем. Ведае, бо сам гэта прайшоў. І ён кажа, што ён з намі і заўсёды будзе з намі. Самыя апошнія словы, напісаныя ў Евангелі паводле Мацвея, гучаць так: «Я з вамі ува ўсе дні да сканчэння веку». Гэта такое цудоўнае абяцанне. Мы можам маліцца і гаварыць з ім пра што заўгодна ў любы час. І калі мы адчуваем сябе адзінокімі, ён ведае, як гэта, і можа суцешыць нас. У старым запавеце таксама у кнізе Ісуса Навіна Бог абяцае: «Не пакіну цябе і не адступлю ад цябе». Дарагая дзяўчынка, магчыма, па нейкай прычыне ты не можаш выйсці з дому і адчуваеш сябе закрытай на ключ. Магчыма, табе адзінока, бо ніхто цябе не разумее. Ты адчуваеш сябе ў пастцы, ў сваіх думках, ці ты адчуваеш сябе пакінутай, адхіленай, ніхто не хоча з табой размаўляць. Ведай, дзе б ты не знаходзілася, што б не перажывала. Ты можаш прасіць Ісуса быць з табой. Ён гатовы выслухаць цябе кожны раз, калі ты хочаш з ім пагаварыць. Давай зараз разам і зробім гэта. Дарагі Господ, дзякуй, што ты са мной у кожным часе, у кожным месцы і ў кожным стане. Нават тады, калі іншыя не могуць выносіць мяне, калі я сама не выношу сябе. Ты можаш, ты побач, і ты працягваеш любіць мяне. Господі, я дзякую за тыя няпростыя ўмовы, якія набліжаюць мяне да цябе. Я прашу, як Павел выбраў знаходзіць карысць у турме, дапамажы і мне не наракаць на цяжкасці, з якімі я сутыкаюся, а бачыць у іх тваё добраславенне. Ісус, дзякуй, што ты прайшоў зямны шлях, поўны адзіноты і непаразумення. Я ведаю, што гэта было цяжка, бо сама часам так пачуваюся. І ты зрабіў гэта якраз для таго, каб лепш разумець мяне. Я ведаю, што ты разумееш нават тое, што я не магу выказаць. Господі, я прашу за кожную дзяўчынку, якая слухае гэтую перадачу і адчувае самоту. Агарні яе тваёй любоўю. Дай адчуць тваю прысутнасць. Выслухай і дай палёгку. У імя Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Сёння мы гаворым пра цудоўнае Божае абяцанне жанчынам надзеі. Ён разумее нашу адзіноту, і ён заўсёды з намі. Мы можам размаўляць з Богам пра што заўгодна, у тым ліку і пра сваю самоту. Калі мы не маем магчымасці бачыцца з кімсьці дарагім, мы можам размаўляць пра гэтага чалавека з Богам, маліцца за яго і такім чынам трымаць з ім сувязь. Калі нам патрэбныя абдымкі, а побач няма нікога, хто мог бы гэта зрабіць, можна ўявіць Ісуса, які ў гэты момант абдымае цябе. Я зычу табе, дарагая дзяўчынка, бачыць у сваім жыцці бэтлеемскую зорку, якая з усіх шляхоў вядзе цябе да Ісуса. Пачытаем пра гэта верш Сергея Грахоўскага «Адзіная зорка у небе гарыць». Адзіная зорка ў небе гарыць, з кім можна з адкрытай душой гаварыць. Цябе я з маленства начамі шукаў, табе спавядаўся, калі сустракаў. Ты ведала думы мае і сакрэты, я быў да світання табою сагрэты. Табе я даверыў таемныя мары, а ты нечакана знікала за хмары. Ты зноў узыходзіла на небасхіле, хоць часта ў касмічным гублялася пыле. Адна ты заўсёды свяціла ў жыцці. Цяпер на змярканні другому свяці. Як толькі прыстану ў нялёгкай хадзе, спытаю, а як ты завесся? Надзея. Скарбонка.
Сёння мы гаварылі пра тое, што варта адкрываць Богу, што мы адчуваем, бо Ён заўсёды з намі. Спадзяюся, што калі вам самотна, вы ўсё ж адчулі сябе любімымі і патрэбнымі, пакуль слухалі гэтую перадачу. Я ваш сябар і хачу быць карыснай. Таму, калі вам патрэбна дапамога, напішыце мне, калі ласка. Можна на e-mail women of hope bell у адно слова @gmail.com або па пошце Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. І далучайцеся да тэлеграм-каналу «Жанчыны надзеі», там вы не будзеце адзінокімі. А я, Тацяна Немчанінава, з нецярпеннем чакаю нашай наступнай сустрэчы. І памятайце пра цудоўнае абяцанне Бога ўсім нам. Я з вамі ва ўсе дні да сканчэння веку. Господь мой избавление мне подаровал, про правдивый лёс мой рассказал. И я тым, як моцна любіць ён мяне, і жыццё бясконцае дае, ён дае. Господь ёсць перамога моя і моц моя. Он прыніцца любов'ю яму, веру я. Ён ратунак ад страху ё, маё святло. Валадар жыцця майго. Господь ёсць перамога моя і моц моя. Ён прыніцца любов'ю яму, веру я. Моим хвалиться буду я. Плён заўжды прыносіць гэта мара моя.